Сябры, яшчэ раз вітаю. Прапаную трошки зараз прагуляцца па Менску. Ён прыгожы, ён сёння сонечны вельмі. Таму я прапаную просто прайсціць па цэнтру горада. Я вам покажу такія самыя, мабыць, самыя знакавыя месцы ў Менску. Мы пройдзем зараз па праспекту, спусцімся да Нямігі, паглядзім, што там адбываецца. То бок трошки пападарожнічаем сёння. Я, на жаль, сёння буслы. Тут гербы кожнага нашага гораду і даты яго заснавання. То бок можна паглядзець. Брест, 1019 год. Зараз пройдзем трошки, паглядзім разам, пачытаем, паглядзім і азнаёмімся, што тут ёсць. Плошча Незалежнасці названа ў гонар атрымання суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Рэканструіраван у 2003-2006 годах. Гомель. Дата заснавання 1142 год. Могилёв. Дата заснавання 1267 год. Витебск. 974. И Минск, 1067 год. Ну, тобок. Девчонок, напевно, стомился. Идем гулять по Менску, поглядим, что в Менску. Який ён пригожий. Ну і трошки відпочнемо насправді, тому що трошки стомилася. Все тільки починається, попереду у нас складана праця. Ви все самі ведаєте, але будемо виправляти те, що відбувається зараз. А стоять композиції увечері, тут усе світиться, насправді, все яскраве. Площа сама по собі вельми така з ліхтарами, у ліхтарах уся пригожена. Тому зараз ми йдемо на Нямігу. Гэта так само вельми вядове. Ми у центрі Менску. То бок ми зараз пройдемо з вами з площі Незалежності до Нямігі і поглядім, який у нас у Менску проспект. Тому, сябри, долучайтеся. Пойдем трошки поподорожничаем. Вітя Самсонніков, вітаю. Франк, вітаю. Я на площі Незалежності. Олекса Коми, вітаю. І сябри, я у пальчатках, у мене є маска, просто побач людей зараз нема. Тобок ми себе обороняємо, чого усім і раю. Глядите, бережите себе, тому що життя у нас одне, іншого не буде. Ідемо глядіти пригожий Менск. Тим більше сьогодні сонечко світить, вельми кльова погода, на дворі білоруське, пробачте. Тому будемо зараз подорожничати. Це готель Менск. Насправді вельми старий уже, я не ведаю, колькі йому год, але що 100% ён старший за мене. Ідзе электробус вядомы, вельмі свайго часу зрабілі вельмі шуму.
Ось такі електробуси. Зараз у Мінську їх прикладно, ну, процентів 70 насправді. Вельми велика кількість. Можу помилятися. Я не рахувала приватно, але я їх бачу частіше ось такі звичайні автобуси, тобто ось звичайний автобус і електробус, тобто таких електробусів більше зараз ходить по Мінську, ніж звичайних. Гэта галоўны паштамп Мінску. Зараз мы здесь, сябры, дарэчы, именно на гэтым месцы мы выходзілі і станавіліся ў ланцуг, калі былі у Мінскі акцыі пратэсту. Шоў снег, у мяне ёсць відос, і мы вось тут. Вельмі дрэннае надвор'е было холодна, шоў дождж снегам, але мы стаялі і казалі не інтэграцыі. І вось гэты ланцуг, ён прыцягваўся поўнасцю па ўсяму перыметру гэтага паштампу, і наступны таксама будынак, там стаялі людзі. Вось такі у нас быў ланцуг пратэсту. Добрый вечер. Казино. Так, казино у нас не забаронено, але, ну, як же ж это готель без казино? Такого не бывае. До речі, я калі ў Вільні была, у Вільнюсе, у маім гатэлі 5 зорак казино не было. Што самае цікавае, я была здзівована нават. Так, беларусы яны. Стаім. Зараз мы ідзем на Нямігу по праспекту. Гэта праспект незалежнасці, вельмі сімвалічна, таму што мы адстойваем сваю незалежнасць. Сёння, дарэчы, чытала калі навіны, пачула, што зноў з інтэграцыі там пашлі дамоўленасці за Мацковіяй. Але мы будзем гэта прыпыняць. Сёння я задавала гэтае пытанне Мікалаю Статкевічу, што ён мяркуе. У папярэднім маім стрыме ўсё гэта ёсць. Таму можна паслухаць яго адказ, што ніякіх інтэграцый нам не патрэбна, і мы будзем адстойваць незалежнасць далей. Зараз мы, сябры, з вами ідзем у напрамку да вядомай плошчы. Мы яе называем плошчай Кастуся Каліноўскага. Тут яна па-іншаму гучыць, вельмі па-калхазанскаму, таму не буду яе агучваць. Ну, зараз пакажу, дзе праходзілі нашыя акцыі пратэсту зімой. Насправді, ну, площа така, яна зараз будзе прыгожа, тому што там ніхто не тусіць амаль. Ось, але прыгажэй яна, канешне, калі мы выходзім з чырвона-белымі сцягамі і замаўляем пра тое, што гэта наша зямля. І мы тут гаспадары. Прабачце, мабыць, моцны вецер, але я без навушнікаў, тому выбачце мне, калі ласка. Так, бежим. І у іх жывуць яшчэ людзі, тут велічэзныя паталкі, просто дах зносіць, тому што, ну, я сабе ўяўляю, як там рабіць нейкія касметычныя справы. Зараз, сябры, таксама вельмі вядомы будынак будзе. Хто са мной размаўляе, хто са мной сябры, ён ведае, што гэта такое, таму што іменно каля гэтага будынку мы рабілі ланцуг памяці. Гэта наш будынак КДБ. Хто не ведае. Ноч загінутых паэтаў, расстрелянных
паэтаў. Мы рабілі тут ланцуг памяці. Мы прыходзілі сюды з лампадкамі. Тут стаялі ціхары, яны збівалі лампадкі нагамі, паводзілі сябе як вар'яты. І ўвогуле было проста брыдка на іх глядзець, таму што яны паводзілі сябе як скаты. Вось тут у восені мы стаялі з лампадамі. Зараз я накіроўваюсь на плошчу, яна называецца Кастрычніцкая, мне не падабаецца яе назва. Яе трэба замяніць на плошчу Касця Каліноўскага, павярнуць яе такую гістарычную назву. Зараз мы накіруемся именно туды. Стоим. Там далей стадыён Дынамо знаходзіцца. Але мы туды не пойдзем. Мінск яшчэ не зялёны, на жаль. Ён яшчэ так умоўна лысы стаіць. То бок дрэвы яшчэ не распусціліся. У нас вясна праходзіць пазней, чым у іншых краінах. Наших суседзяў, і таму, бачыце, у нас яшчэ няма нічога зялёнага. Вельмі сумую за весной, не гледзячы на тое, што ўжо травень месяц, але, на жаль, нічога пакуль такога, нават алейкі яшчэ толькі пачалі дрэвы распускацца. Кафе Франциска. Символічно, насправді, у Франциска. Чамусь я калі прахажу каля гэтых крам, зразумееце, яны мне так савок нагадваюць, я не ведаю чаму. Але хацелось бы, каб яно, мабыць, грала фарбамі нейкімі цікавымі, а яно все такое чапорнае, все такое серое. І хацелось бы трошки размаляваць, насправді, месца, таму што яно, мне здаецца, як в адным стылі яго рабілі, і, серое, просто серое. Гэта галоўны праспект Менску, але ён вельмі сумны такой. Хацелось бы, конечно, калераў дадаць яму. Знову таки, питання часу, мені здається. Щиро дякую. Тут мы праходзілі, калі, мабыць, памятаеце, хто сцежыў за маімі відэа, мы праходзілі з плошчы Каліноўскага да плошчы Незалежнасці. Вось гэтым шляхам мы ішлі. Тут таксама зімой было вельмі багата. Вітаю, Артэм! Тут таксама было багата сцягоў чырвона-белых, нашай сімволікі нацыянальнай. Дарэчы, ружа моя, мы уже так само з сімволікай ходзім, мои сябры так само носіць гэта ўсё, то бок ружа, народная грамада. Мы нарабілі сабе вельмі прыгожых значкоў і цяпер ганарымся нашай працай. Так, зараз трошки спусцімся у пераход.
нема з собою монет. Звичайно, я музикантам завжди даю монети. Але сьогодні, на жаль, нема. Ну, на жаль. Пусті кишені, нічого не взяла з собою. Ну, буває, нічого. А ЦУМ – це ГУМ. Головний універмаг. Я у його не хожу насправді, тому що мені здається, він вельми колхозанський, тому колхозанський во всіх смислах, во всіх сенсах цього слова, тобто, ну, я не ведаю, хто там купляє що, але, ну, я настільки, там просто нельзя здавати, напевно, я би показала, які товари там продають, ну, ми сюди не ходимо. Універсам центральних – це крама, з працівником якої я з'являюся, це Торець, а зараз ми пойдемо, там буде вже сам ГУМ. Коли я не помиляюся, це ж будинок. Останній день, я завтра буду з універсамом центральним і далі ми пойдемо кожен своїм шляхом. Підходимо до площі Костуся Каліновського, сябри. Вельми знакове для опозиції місце, тому що іменно тут ми починаємо свої акції, звичайно, а з боку держави у нас є некоторі замінки, тому що вони починають або тут плитку нібито ламати, країти. Ну, нечто роблять, щоб ми не змогли тут пройти. Це наша опозиційна пляцовка, це наша площа Костуся Каліновського. Тому вельми відоме таке місце, знакове для нас. Зараз ми спустимося трошки по Нямізі, пройдемося там. Оленочка, в метро в Мінську, не дивлячись на коронавірус, не закрили? Ні, не закрили. Не закрывали метро. Не зачиняли метро, на жаль. Ну, это такое. Так, зараз пройдемо. У нас тут, ну, за рахунок того, що це проспект, тут ось ці переходи недовгі. Тому я опозиція, коли пам'ятаєте, ми ходили зі стягами і стояли на світлофорах вельми довгий час, тому що тут маленькі перемички, їх, ну, вельми складно переходити, тому що проспект, і, звичайно, не припинявся рух. Не припинявся рух, а ось такі перемички довго стоїш, більше за хвилину. Так, ми на площі, я пропоную йти на Нямігу. Там трошки, мабуть, ну, я не ведаю, цікаві, не цікаві. Для мене це мій город, в якому я виросла. Тому зараз сходимо. До речі, там, мабуть, бачите, ось такі дві, я не ведаю, два хрести є. Це, ой, я забула, як його називають. Ми його називаємо ослині вухи, тому що він так зроблений, як уші у осла. І я навіть не пам'ятаю, як офіційна назва цієї церкви. Я чоловік не релігійний, хоча я хрестила там свого хрестника. Але навіть не глядячи на це, я не запам'ятала, як вона називається. Ну, мені можна, тому що я атеїст. Але, ну, просто в народі цю церкву називають ослині вухи. Так, мелодично. Що відбувається? Я гуляю по Мінську. Так, а що ти там бігаєш? Я не зрозумів. Я тут одна, Олекса. Сьогодні була акція, кажу. Ми сьогодні підтримували кандидатів протесту. Сьогодні подавалися ініціативні групи, списи кандидатів. І у нас сьогодні була офіційна така частина зустрічі, тому що ми вийшли у підтримку, і зараз ми починаємо вже
з тими кандидатамі, якія будуць зарэгістраваны. З 21 траўня мы будзем праводзіць акцыі у падтрымку нашых кандыдатаў. То бок гэта будуць абсалютна легальныя акцыі, мітынгі, не мітынгі, сустрэчы, прабачце, блытаю. Таму, калі ласка, усі, хто жадае выйсці, падтрымаць кандыдатаў пратэсту альбо іншых кандыдатаў, якія датрымваюцца вось такіх звычайных правілаў паводзін, калі прабеларускія апазіцыйныя, мабыць, сілы выходзяць на вуліцу, калі ласка, падтрымайце іх, таму што зараз, насправдзе, кожны беларус гэта кожны голас, і чым больш нас зберэцца, тым гучней мы пра сябе замовім, таму што цярпець гэтую ўладу ўжо немагчыма проста. Таму так я сёння гуляю, я вырашыла паказаць вам трохі Менск, і я бегаю. Мы ідзем на Нямігу. Вельмі вядомае месца, там я пакажу вам мемарыял, якой зрабілі, калі адбылася трагедыя на 30 траўня, загінулі людзі на Нямізе, таму што адбываўся канцэрт, пайшоў дождж, пайшоў град, і людзі пачалі хавацца ў метро, і вельмі багата моладзі загінула. Таму так, як мы тут зоне пройдзем, зараз паглядзім. Мы ідзем, можа, каля Нямігі. Хто не ведае, інтэрнэт-рэсурс онлайнер, вельмі вядомы ў Беларусі. Вось яны рэкламуюць сябе на цэнтральных вуліцах Менска. Вуліца Энгельса. Тут таксама побач вуліца Маркса. То бок разумееце, да? Дзе Энгельс, дзе я? Напэўна, пасмеюцца мае апозіцыйныя сябры, таму што у нас адзін з чатаў маіх знаёмых называецца Курілка, і вось я сустрэла таксама курылку. Прикол. Я яшчэ, насправдзе, не паспела прабегчыся па навінах, так, толькі глянула, што у нас з гэтай інтэграцыі адбываецца. Яшчэ ніхто ні каментараў не даваў, ніякіх. Таму толькі вядома, што Макей размаўляў з кім-то з расіянцаў, я не памятаю нават з кім, што яны будуць і далей разглядаць пытанне паглыбленай інтэграцыі. Так, сябры, гэта мы патроху ўжо заходзім піўной у ратушы. Гэта насправдзе называецца у нас мясцечка Зыбіцкая яшчэ называюць. Яе не так даўно зрабілі. Давайте трошки тут пагуляем. Але я ведаю, што рэстарацыі зачынены, таму што коронавірус. І я ведаю, што вельмі багата людзей, якія тут працуюць, яны проста на самаізаляцыю пайшлі. І насправдзе бачыце, што амаль моладзі няма, хаця яна тут тусіць пастаянна. Увечары амаль нікога няма. Не вельмі сімвалічна. Зараз пройдзем трошки ўніз, паглядзім, што там. Пройдзем па Нямізе. Вось такія мы малі на ўвазе. Я вчора распавядала, вось такія ёсць, я не ведаю, таблічкі, яны накіроўваюць людзей, дзе што знаходзіцца. Там на Нямігі далей былі вось такія ж самыя, і іх прыбралі. Учора і паслячора мы казалі пра гэтую праблему, што прыбіраюць. Дарэчы, таксама, сябры, прабачце, 15% тэлефон, таму я ў любую хвіліну абрублюсь. Таксама вельмі вядомае месца, гэта плошча Волі, наша плошча Свабоды. Мы тут таксама праводзілі акцыі пратэсту. Вось выглядае яна такім чынам, калі тут няма людзей. Яна вось такая прыгожая. І мы тут збіраемся. Дарэчы, народная грамада, можна так сказаць, засталбіла гэтае месца. І мы пачыналі тут свае першыя пікеты
праводзіць яшчэ весной таго году, калі пачыналі збіраць подпісы для кандыдатаў у дэпутаты. Вельмі таксама вядомая гісторыя. Мы не пайшлі мы не сталі рэгістравацца, але мы скарысталіся вось тым вакенцам магчымасці. Сябры, 15% тэлефон. Гэта вуліца Зыбіцкая. Просто хацела б вам паказаць пабольш. То бок вось гэтае месца, яно для нас такое, ну, таксама для апазіцыі вельмі блізкае. Мы тут праводзім свае акцыі. Тут, звычайна, вось тут, калі паглядзець, сюды прыязджае аўтазак, яны расцягваюць ленту і перакрываюць нам рух. То бок, ну, зайсці на плошчу, яны робяць выгляд, што яны там нешта рамантуюць, і зайсці на плошчу амаль немагчыма. Але, ну, все роўна мы прыбіраемся, і все роўна мы праводзім акцыі пратэсту свае. Мы зараз падыходзім да Немігі. Я вырашыла, што я трошкі прагуляюся. Я насправді прайшла адну станцыю метро з вами. То бок я павінна была сесть там, але вырашыла, што трэба вам паказаць трошкі Менск і з вами трошкі пагуляць. І мы прайшлі з вами адну станцыю метро. Толькі што гэта за Купалаўска да Немігі. Тут вельмі багата заўсёды турыстаў, то бок яны заходзяць у гэты... Я нават не буду падыходзіць, тому што я не ведаю, мы называем асліныя вушы. Адміністрацыя прэзідэнта знаходзіцца далека. А мы ж були, ми тільки що пішли за площі, там знаходиться адміністрація прэзідэнта. Ось тая площа, дзе мы знаходзіліся, там знаходзіцца адміністрацыя. Я не памыляюся, калі ён не перанес яе, тому што адміністрацыя і рэзідэнцыя гэта розныя рэчы. Тут, сябры, тут насправді прыгожа. То бок тут такую зрабілі, ну, затышна, можна сказати, вулицю. Але ўвечары тут вельмі шумна, таму што тут збіраецца моладзь і вельмі тут прыгожа, таму што загараюцца ліхтары, все падсвечанае, такое все сучаснае. Але ў той жа час вось гэтыя будынкі, тут раней стаяла гауптвахта, а дагэтуль па часы вайны таксама нейкія стаялі, ну, не вельмі добрыя будынкі. Дарэчы, я калі была зовсім маладая, мой будучы муж, ён сидзеў, ну, дзесьці тут быў такі будынак з гауптвахтай, і я сюды прыязджала, тут быў такі дравяны забор, ўсё было забаронена было заходзіць, і я праз забор яму там царапалась, ён, ну, каб перадаць запіску яму, каб на гауптвахту яму маглі ад мяне інфармацыю нейкую перадаць. Цырк быў цэлы, але, ну, вось такім чынам з ім размаўлялі, таму што ён у той час вывучаўся ў военной акадэміі, і ён уляцеў, і яго пасадзілі на гауптвахту. Ну, такое было. Вось такой Менск. Траецкае прадмесце, але мы ўжо туды не пойдзем, тому што мяне, ну, на жаль, не взяла свой пауэрбанк, але абавязкова, сябры, Траецкае прадмесце, наш монстр, вы бачыце яго самы вялікі такой будынак, гэта Чыжа-дом, вельмі вядомы ў Менску, архітэктурны монстр, я яго яшчэ называюць. Ну і, звычайна, плошча Свабоды і гасцінны двор. То бок наступны раз прагуляемся тут, па Немізе, паглядзім. Тут прыгожая архітэктура, трошки далей прайти, але яны трэба бачыць. Так, ну я бачу, у мяне тэлефон зовсім все. Все, шчыры дзякуй. Сёння закіну у YouTube, каб людзі паглядзелі на месца, у якім я жыву і адпачываю. Шчыры дзякуй, што былі са мной. Я вас люблю і да сустрэчы ўвечары. Пабачымся ў пасадэньках. Жыве Беларусь! Слава Украине!